Затрыманні, штрафы ды арышты па ўсёй Беларусі. Лукашенко пытается сфальсифицировать выборы еще даже до начала их. Он пытается сфальсифицировать даже сами бюллетени. Нягледзячы ні на што, едзем туды, дзе хаваецца інфармацыя. Из молока и мяса надо делать, по-народному говоря, такую конфетку, которую у вас просто будут рвать с руками и ногами. Рызыкуем, каб вы маглі ведаць. Калі мы не можам выходзіць у эфір са студыі, робім гэта праз інтэрнэт. Белсат Зум. Лідія Ярмошына сёння ў добрым гуморы адкінула амаль што ўсіх прэтэндэнтаў у кандыдаты, а тым часам блогер Сергей Ціхановскі атрымаў чарговыя 15 сутак арышту. Вітаю гаспадарства, Сергей Падсасонны, гэта Белсат Зум. А на пачатак у нас Ліда і фельчар Павел Палейчык. Добры дзень. Добрый день. Гаспадар Павел, вельмі цешымся ўсе вас бачыць на свабодзе. 7 сутак, праблемы. Трэба было гэта ці не? Вось з перспектывы таго, што прайшло некалькі дзён, як вы гэта ацэньваеце? Ну, в принципе, высказаться надо было, и поэтому не жалею. Глядач адзін наш піша, што вы смелы чалавек. Лічыце сябе такім смелым чалавекам? Ці навошта гэта рабілі? Ну, как бы, да, наверное, перешел, доказал себе и перешел эту все-таки грань, какую, типа, нельзя было. Ну, в этом, да. Ну, как бы поддержка от жены была, мы с женой это все советовались и разговаривали, так что тут так получилось, что ни капли не пожалел пока. Таксама ёсць іншы момант. Іншы глядач піша, што сапсавалі жыццё фельчару і нічым не дапамаглі. Што б вы на гэта адказалі? Не, помогли, люди как бы вообще отозвались, и все только за. И спасибо большое всем за помощь, за поддержку. Было очень это чувствовалось. Письма приходили, люди писали даже такое, как бы, все тут в этом плане я не скажу. Што датычыць працы сёння, як у вас сітуацыя на працы? Працуеце, ўсё ў парадку, няма праблемаў? Ну, нет, как бы, пока тихо. Ведаеце ўжо, напэўна, што Сергей Ціхановскі, з-за якога нібыта ўсё пачалося ў вашым выпадку, не будзе кандыдатам і далі яму чарговыя 15 сутак, выйдзе, магчыма, толькі ў чэрвені. Як вы на гэта рэагуеце? Слежу за этими. Я, конечно, в шоке. Я не понимаю, за что, я не понимаю, как, и я не понимаю, куда смотрят, грубо говоря, все, если видно, ни за что. Как бы. Я вот этого не могу понять, не могу разобраться в этом. Почему так и почему у нас так делается. А тое, што фельчар адбывае 7 сутак у арышце, гэта як вы ацэньваеце? Ну, вот так нашей стране нужны медики. Если в час такой вируса садят, как бы ни за что. А калі пра вірус казаць, то як выглядае сітуацыя сёння? Ну, как бы, насчет вируса не знаю, но есть температура, как бы, вот мы ездили даже недавно, завезли человека с пневмонией, снимок делали. Есть, ну, как бы, ну, и ОРВИ никто не отменял. Погода, видите, какая тоже у нас тут и дождь, и, как бы, весны вообще не чувствуется. Гаспадар Павел, будете далей цікавіцца палітыкай? Ну, наверное, уже, да, уже. Не буду отступать, буду смотреть, что будет происходить. Што б вы хацелі сказаць тым людзям, якія нас глядзяць і баяцца адарвацца ад канапы, баяцца, што будуць праблемы на працы, баяцца сказаць слова? Пускай не боятся, как бы, люди, очень много людей, которые вас поддержат, услышат вас, и всегда просто говорите правду, и ничего не бойтесь. Мы всем, чем сможем, все поможем. Как бы, просто я говорю открыто тем, что не бойтесь, говорите правду, говорите как есть, не бойтесь, что будет дальше, не думайте об этом. Все будет, все решаемо. Праўда пераможа. Дзякую вам за гэты каментар. Павел Палейчык, фельчар з Ліды, пра якога даведалася уся Беларусь, не толькі Беларусь, а ўжо цяпер іншыя тэмы ў скароце.
Медыкі 30-й менскай паліклінікі, якія кантактавалі з інфікаванымі каранавірусам пацыентамі, не атрымалі абяцаных ім указам прэзідэнта ў выплатаў або атрымалі іх у няпоўным аб'ёме. А персанал, які перахварэў на COVID-19, не атрымаў кампенсацый, піша беларуская служба радыё «Свабода» на падставе ананімных зваротаў працаўнікоў сталічнай паліклінікі. Галоўная доктарка установы Інна Кісель у сваю чаргу адзначыла, што ўсе лекары засталіся задаволеныя даплатамі, якія атрымалі згодна з указам нумар 131 і дзейным заканадаўствам. Грашовых пытанняў паводле Інны Кісель ніхто ў калектыве не ўздымаў. Апублікаваны спіс месцаў у сталіцы, дзе прэтэндэнтам на прэзідэнцтва нельга агітаваць, пікетаваць ці збіраць подпісы на вылучэнне. Забарона датычыць аб'ектаў метрапалітэну, чыгуначнага і паветранага транспарту, мастоў, шляхаправодаў, праезных частак аўтамабільных дарог ды падземных пераходаў. Не атрымаецца правесці агітацыю і на шэрагу плошчаў – Кастрычніцкай, Незалежнасці, Перамогі, Дзяржаўнага сцягу, Прывакзальнай ды Якуба Коласа. У забаронены спіс трапіла любая тэрыторыя за 200 метраў ад рэзідэнцыяў прэзідэнта, будынкаў Нацыянальнага сходу і Савету міністраў, а таксама тэрыторыі на адлегласці 50 метраў ад любых установаў дзяржкіравання, дыпламатычных прадстаўніцтваў, судоў, праваахоўных і вайсковых аб'ектаў. Пастанова Менгарвыканкаму набывае моц 21 траўня. Гомельскі суд Савецкага раёну пакараў блогера Сергея Ціхановскага яшчэ 30 сотнямі арышту. Цяпер Ціхановскі адбывае папярэдні 15-дзённы арышт. З улікам новай пастановы суда блогер правядзе ў ізалятары 1,5 месяцы ды выйдзе на свабоду толькі напрыканцы чэрвеня. На мінулым тыдні Ціхановскаму адмовілі ў рэгістрацыі ініцыятыўнай групы. Цэнтральная выбарчая камісія патлумачыла гэта адсутнасцю подпісу блогера на афіцыйнай заяўцы. Там стаяў подпіс ягонай жонкі Святланы, якая мела натарыяльна завераную даверанасць з дазволам падпісваць любыя дакументы за мужа. Тым не менш, ЦВК пазбавіў Ціхановскага права ўдзелу ў сёлетняй прэзідэнцкай кампаніі ў якасці кандыдата. На сувязі Кіеў, Барыс Данской, імунолог. Добрый дзень. Вітаю. Спадару Барыс, сёння лічба на 10-мільённую Беларусь – гэта 31 508 выпадкаў захворвання. Як ацэньваць гэтую лічбу? Ці гэта шмат, ці ўсё ж таки можна быць спакойным, як кажа Александр Лукашенко? До тех пор, пока система охраны здоровья справляется с тяжелыми случаями, можно сказать, что ситуация не критична. Но в том-то и коварство этого вируса, что передача довольно активная, и всплеск может быть очень резкий. Калі глядзець на колькасць смерцяў, гэта 175 на 19 траўня, ці гэтая лічба рэальная при такой колькасці захворванняў? Сейчас очень тяжело это сказать. Если это правдивая цифра, то как бы не было неприятно вызнавать смерть, но это хорошая цифра. Из тех возможных, какие могли бы быть, какие мы видели в других странах Европы, то это было бы прекрасно. Я бы желал, чтобы такая цифра у вас и осталась. Хотя вероятность этого невысокая. Сёння таксама гучаць галасы некаторых палітыкаў апазіцыйных пра тое, што Лукашенко займаецца геноцидом беларусаў. Ці гэта вельмі гучна для вас, як для медыка? Политики, они на то и политики, чтобы указывать на ошибки, драматизировать их, фокусировать, контрастировать. То есть это их работа, и это нормально. Я бы не использовал такие слова, потому что это выбор. Это довольно рискованный выбор. Его рассудит история довольно скоро, через год фактически, мы будем знать точно. Это была драматическая ошибка, которая стоила Белоруссии конкретного количества лишних смертей, которых можно было бы избежать. Или все-таки это стратегия, которая привела, например, к сравнительно небольшим потерям, но при этом не зруйнувала экономику и дала возможность стране быстрее восстановиться. Это мы посмотрим. Я бы хотел, чтобы у вас получилось. При всем том, что мне кажется, что эпидемиологию с ней играть в рисковые игры опасно, но вы, Швеция, проводите такой себе довольно смелый эксперимент. Мало кто на него решился.
вы решились по разным причинам, но всем будет интересно посмотреть. На жаль, гэтыя ўсе эксперыменты адбываюцца часта коштам жыццяў людзей. Барис Донской, иммунолог з Киева, з намі на сувязі. Дзякую за гэты каментар. Я ж дзякую гаспадарству, што застаецеся з намі, пішыце на наш контакт, а таксама пакідаеце шматлікія каментары пад нашым відэа. Вось некаторыя з іх. Адзін з гледачоў піша: «Я мяркую, а дакладней мне хочацца верыць, што будучы прэзідэнт ініцыюе расследаванне, што здзейсніў гэты рэжым ад забойстваў да фальсіфікацыяў. Трэба стварыць сайт для выбараў», піша другі глядач, «і будзе бачна, хто і за каго галасуе, і будзе ўсё адкрыта». Таксама глядачка піша: «А як гэтая ўлада сабралася праводзіць выбары без назіральнікаў? Так не будзе», прапаноўвае ў назіральнікі тыя ініцыятыўныя групы, которым ЦВК адмовіў. З намі на сувязі Ольга Кавалькова, прэтэндэнтка ў кандыдаты таксама. Вітаю. Добрый день. Спадарня Ольга, сёння Лідія Ярмошына адкінула амаль што ўсіх прэтэндэнтаў, толькі адна група была зарэгістраваная. На што вы спадзяецеся, чаго чакаеце, якой справядлівасці ад ЦВК? Слухайте, мне падаецца, што я ўжо ў палітыцы не першы дзень, і спадзявацца на справядлівасць, асабліва што звязана з сітуацыяй з выбарамі, Беларусі не прыходзіцца, на жаль, бо выбараў насамрэч у Беларусі няма, і тое, што зараз адбываецца у ЦВК і з рэгістрацыяй прэтэндэнтаў, гэта таксама адзін з доказаў таго, што ўлада зноў выбірае сабе зручных для сябе апанентаў, тых, хто не будзе для іх ствараць нейкіх перашкодаў, не будзе агучваць актуальныя і важныя для грамадства пытанні, бо настрой у людзей сёння вельмі такі пратэсны, на жаль, для Лукашэнкі, але для нас уже немагчыма далей проста гэта ўжо трываць. З іншага боку, калі глядзіце на такія персоны, як Віктор Бабарыка, Валер Цапкала, людзі надта невядомыя шырокаму колу выбарцаў, але яны з'яўляюцца і раптам трапляюць у рэйтынгах у лідары. Ці гэта правал апазіцыі? Апазіцыя не такая моцная, як нам хацелось бы ў Беларусі зараз. І тут некалькі чыннікаў. Гэта, канешне ж, рэпрэсіі ў першую чаргу супраць палітычных лідараў. Вось у меня абмежаваны выезд за мяжу, арыштавана ўся маёмасць. І тут шукаць людзей, які прыйдуць і будуць іх ахвяраваць сваім жыццём, не так шмат. Але мы робім усё магчымае, каб далучаць да сябе людзей. І я вам скажу, што людзі сёння у Беларусі досыць пратэсныя, і яны падтрымліваюць сёння больш радыкальныя заявы, бо ўжо немагчыма, каб Лукашенко балтаваўся на новы тэрмін. Мы можам шмат казаць пра рэформы, і ў кожнага апазіцыйнага лідара ёсць свая праграма, з якой ён ідзе, і ў палітычнай партыі таксама. Але для таго, каб рэалізаваць усё тое, пра што будуць казаць усе кандыдаты, павінны быць выбары, і Лукашенко не павінен у іх удзельнічаць, бо загадзя у нас ўжо ёсць вынік, разумееце. Тут казаць пра тое, што хто пераможа, тут ужо не прыходзіцца ў такіх умовах. Вы ж бачыце, што зараз адбываецца. Рэпрэсіі, больш 100 чалавек зараз арыштаваныя. Пра якія выбары мы кажам, пра якія роўныя умовы, пры наяўнасці адміністрацыйнага рэсурсу для Лукашэнкі не складае ніякіх праблем сабраць 100 000 подпісаў. А у сітуацыі з каранавірусам гэта складае праблему для ўсіх астатніх кандыдатаў, і казаць пра тое, што выбары адбываюцца нармальна, такіх умоваў яшчэ не было ў нас. Дзякую вам за гэты каментар, Ольга Кавалькова. Чакаем таксама на адказ Цэнтр выбаркаму і для вашай ініцыятыўнай групы. А чаго чакаюць ад альтэрнатыўнага кандыдату жыхары Віцебска ўжо цяпер? Жилье, чтобы было у каждого человека. Потому что многие ютятся там по квартирам. Как я читал про Тихановского и смотрел его видео, то он обещает только власть сменить. А хотелось бы больше какую-то экономическую программу. Я ожидаю какую-то экономическую программу, чтобы лучше было всем жить. Чего чекать, чтобы жизнь троху была лучше. Цены, абы что. Пенсионер, не хватает пенсии. Чтобы не было хуже. Меня устраивает все, что есть сейчас. Я считаю, что стабильность, которая есть в нашей республике, это основное. И я желаю, чтобы все думали так же, как я. Чтобы старого убрали.
Ну, кого я могу пожелать кандидаты? Конечно, только Лукашенко. Александра Александровича. На відеосувязі правооборонца Владимир Лабкович, координатор кампанії «Правооборонцы за свободные выборы». Вітаю. Добрый день. Спадар Владимир, якая ваша оценка ситуации першага тыдня кампании? Мы азначылі моманты стартавыя, з чаго пачалася кампанія. Гэта тое, што яна пачалася на фоне шматлікіх затрыманняў грамадскіх актывістаў па ўсёй Беларусі. В першую чаргу праваабаронцаў і журналістаў. У нас гэта вельмі непакоіць, і мы, безумоўна, гэтаму пярэчым і лічым, што на такім фоне правядзення выбараў дастаткова прыкры сігнал. Наступны момант тое, што выбары адбываюцца на фоне пандэміі, і тое, што, на нашу думку, выбарчая камісія, адхіліўшы нашы прапановы, якія павінны былі аптымізаваць якраз і дазволіць правядзення выбараў нават у час эпідэміі, яны, на жаль, не былі прыняты, а гэта сведчыць пра тое, што ёсць вялікая рызыка таго, што грамадзяне Беларусі в прынцыпе не змогуць аб'ектыўна прымаць удзел у выбарчай кампаніі. Это значыць тое, што яны не змогуць рэалізаваць сваё права абіраць і быць абранымі у гэтых умовах. Ну і наступны момант, ён уже менш тычыцца мінулага тыдня, больш тычыцца таго, што адбылося пасля таго, як мы падрыхтавалі справаздачу, тое, што некаторыя ініцыятыўныя групы, мы это потым асобна ацэнім, былі незаконна, ім было адмоўлена у рэгістрацыі і працягу выбарчай кампаніі. Таму, на жаль, мы засведчылі шэраг парушэнняў, якія былі ў час падрыхтоўкі да выбарчай кампаніі. Ну і сёння некаторыя паседжання областных органаў улады по фармаванню тэрытарыяльных выбарчых камісій, сёння якраз пачалося фармаванне тэрытарыяльных выбарчых камісіяў, яны, на жаль, з'яўляюцца закрытымі. Улады не здолелі арганізаваць паўнавартасную онлайн-трансляцыю гэтых паседжанняў. Значыць, то, што мы, як назіральнікі, не маем магчымасці ацэніць, наколькі гэтае фармаванне камісіі адпавядала заканадаўству, было празрыстым. Таму, на жаль, мы маем закрытыя працэдуры. Гаворка ідзе пра тое, што ў сувязі з вірусам выбары маюць адбывацца без назіральнікаў. Гэтае пытанне вельмі непакоіць. Чаму можа адбывацца парад, суботнікі, а выбары з назіральнікамі ўжо не? У нас няма інфармацыі аб тым, што назіральнікам цалкам забаронена прысутнасць на паседжаннях органаў улады. Напрыклад, мы вітаем, што Цэнтральная выбарчая камісія праводзіць паседжанне ў рэжыме онлайн, і гэта вельмі добры знак. Але ў той жа момант, на жаль, мы адзначаем, што, напрыклад, паседжанне, як я казаў, абласных органаў па фармаванню тэрытарыяльных камісіяў шмат дзе прайшлі непразрыста. І мы чакаем ад цэнтральнай камісіі тлумачэнняў, як будуць адбывацца паседжання тэрытарыяльных участковых выбарчых камісій. Таму што тут ёсць два моманты. Калі яны могуць адбывацца па старой працэдуры, то бок в прысутнасці, так скажем, офлайн, і назіральнікі могуць на этом прысутнічаць, то, конечно, гэта стварае пагрозу інфікавання як назіральнікаў, так і сябраў камісіі. А калі выбарчая камісія не здолее арганізаваць онлайн і не будзе дапускаць назіральнікаў, гэта, конечно, будзе грубейшым парушэннем. Таксама ёсць яшчэ адзін момант. Гэта паўторныя суткі, якія атрымаў Сергей Ціхановскі, блогер і чалавек, які збіраўся ісці у кандыдаты. Наш калега Міха Сяршынскі, які выконваў сваю журналісцкую працу. Ці ў гэтай сітуацыі можна толькі абурацца, ці неяк таксама змагацца за свае правы? Мы, і тут уже трэба казаць пра нашу, скажем, праваабарончую функцыю, мы уведамілі ў тым ліку і міжнародныя органы, і міжнародныя арганізацыі, і шмат хто з іх прымаў заяву, і мы ведаем, што Еўрапейскі звяз прыняў заяву, і органы ААН прымалі заяву, гэта сетка ОМСТ па абароне праваабаронцаў. І мы са свайго боку зрабілі все для того, каб міжнародная супольнасць ведала пра такі абуральны пачатак кампаніі, в прынцыпе, абуральнае пераследаванне журналістаў і праваабаронцаў. Тое, што тычыцца Сергея Ціхановскага, то, конечно, і тут я уже скажу в першую чаргу ад сябе, мне падаецца, што забарона рэгістрацыі яго ініцыятыўнай групы, яна была прынята незаконна. Фактычна мы маем сітуацыю такой спецаперацыі, калі рэпрэсія, там адміністратыўнае затрыманне было выкарыстана для таго, каб пазбавіць яго магчымасці ўдзелу ў кампаніі. Гэта все, на жаль, вельмі такія таксама
негатыўны старт кампаніі, і ён в першую чаргу это павінна абскарджваць яго ініцыятыўная група, яны маюць права на такое абскарджанне, і ён сам. І, конечно, недопуск адваката да Ціхановскага гэта таксама парушэнне всіх нормаў, в тым ліку канстытуцыйных нормаў, і мы, конечно, гэта все вельмі ацэньваем негатыўна. Дзякуй вам за гэты каментар. З намі быў Владимир Лабкович, каардынатар кампаніі «Праваабаронцы за свабодныя выбары», а для вас сёння працаваў Сергей Падсасонны у Белсаце Zoom. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. Да сустрэчы.